Вітаю, паважаныя сябры, паплечнікі. Вось што сёння лягло мне на сэрца. Больш за 4 гады эміграцыі я марыла аб тым, як вярнуся да сваіх родных, да сяброў, да сваіх яблыняў. Я думаю, што многія з вас гэтую сустрэчу таксама прадстаўлялі не раз, як мы вернемся свабоднымі людзьмі у вольную Беларусь. Літаральна праз тыдзень будзе вечар сустрэчы выпускнікоў у маёй роднай Нясвіжскай гімназіі. І у 2020 годзе я прыйшла на такі вечар. Ужо 20 гадоў, як я скончыла школу, а тады я прыйшла, у нас было 15 гадоў. І нам казалася, што мы такія ўпэўненыя ў заўтрашнім дні. Я дзялілася сваімі планамі. Тады пабудавалі кватэру, будавалі дом. Была ўжо за плячыма кар'ера ў міжнароднай карпорацыі, я пабачыла свет. Вельмі хацела стаць яшчэ раз мамай, пачуць сябе мамай хлопчыка. І калі я бывала за мяжой, то ў мяне былі такія думкі. Калі бачыла штосьці добрае, нейкую пляцоўку для заняткаў спортам, альбо нейкую інфраструктуру для людзей з абмежаванымі магчымасцямі, я думала, вось бы нам такое ў Беларусі. А калі нейкі непарадак, то думала, ну, добра, што ў нас такога няма. Таму не планавала я з'язджаць са сваёй краіны. Але я ўсё ж такі упэўненая, што мы будзем дома. Якія б сцены не будавалі, якія б муры не паўставалі, свет змяняецца. І мы будзем дома. Цяпер, калі мы жывём тут, займаемся сваёй працай, дзеткамі, мы павінны таксама не забывацца на тое, што кожны з нас можа ўнесці свой уклад у тое, каб быць у вольнай Беларусі. Не сварыцца на пустым месцы, быць разам, памятаць, што мы ёсць адно ў аднаго і што ёсць тыя, хто нас чуе і чакае ў Беларусі. І калі я не магу папасці на гэты вечар сустрэчы, а я вельмі люблю гэтыя вечары, заўсёды прыходзіла да сваіх настаўнікаў. Мы давалі такія невялічкія падарункі, рабілі сваім настаўнікам, а я заўсёды выходзіла на сцэну і спявала аб тым, як мы сумуем па школе. А сёння я сумую па сваёй радзіме. Таму я хачу, каб мяне пачулі не толькі ў гэтым зале, але і на радзіме. Гэта я прысвячаю сваім настаўнікам і сябрам. Ад родных ніл, ад роднай хаты, у панскі двор дзеля красы. Яны бяздольныя узяты ткаць залатыя паясы. Цямнее край зубчаты бора, і забыўшыся рука заміж персідскага узора. Цвяток радзімы Васілька. Цямнее край зубчаты бора, і забыўшыся рука заміж персідскага узора. Цвяток радзімы Васілька. Зрабіце мне грабчэй мікрафон, калі ласка. Хачу, каб пачулі ў Беларусі. І цягам доўгія часіны дзявочыя, забыўшы сны, свае шырокія тканіны
на лад персидський ткуцяний. Темніє край зубчатий бора, і че забившися рука, заміж персидського узора цвяток родин Василька. Темніє край зубчатий бора, і че забившися рука, заміж персидського узора цвяток родин Василька. Дякую. Живе Білорусь!